. Я маю дом і побач сад. Спва я незадумну. Не свежжым молаком рас самнем мед забаву молодому. Бо капялюш стракаты дах, дом нібыку фармаляваных. Зладдей хоць па садах про шестстакол і пааны Мне охронжу рабозлацы каменную сяну прышнёва і вырастае солнце ў садзе пахмельника і адкрыты туню. выходжу ў сад. Пяное сердце неуттайване, няутішшна, зялёным крыляю с керцам тужлі распіяные вишні. Выходжуаў сад, як сон гасні і вечар быстроструна трымціць. Жыцё паадднае праўкрасна ў адной мненні перажыць. Выходжуў сад,рываю слова, натхнённых дрэву дыніном. Мяне адчаю пасту зловяць, красе адчаййну твар зернуў. Загінуў вечар лігічны, завяў бы песня,спялеў. Узбан збяру са слоў магічных, свой малітомны юны спеў. Пажаром солнца да гаррэа, апекла вочы і зямлю. Богхні на вянку нямело свой голу радостасну хілю. Завечарыла, заімкліла, висток аділу ноірнутьць. А бруше сонца покатіла, каб вечару яго злавить. П’ятістсты дым, лакіт смухі, Ноч зору на небе шиі. Пільной со хлопчы дарагі, вясна росу вочы ви їсть. Зноў льец каландыша воду. Напрынгаедно до кроў. Павольны крок,покойны одум, ды моцно сер б’це знову. По юным сайдзе дасппадала. Павольна іду пад ночу спеў. Трупа знямела асцяжару, паўнююткі по поўнў кош сасп спеў. Шапочуць легічна дрэвы, Пра што іхшет каханні і сон. Абдымкі вечара павілу уяўляюць с серцу свой палон. Дагія ценні, меткі ночат, як душы выдаеных дрэў. Да месяца падняцца хочучу для ветеррах не забярэ. О смутак, радостны і вялікі, З підчастых словў зараппат. Вось месяц молодды музыка настроівай бы скрыпку сад лятук лёки хімерны В виецца у темру ночи шлях не небо слову тых не вернних Я не аддай назад земля Послухай сад і дрэва успоить уніу ночи запиши Ты яваром, что тень свой ловец схіліся за своей души У кнізе ночи слову хуки натхненные радки шумя Я і не возьмите бы у руки я у серца тре пая Бо зорки соны у огні, вечаныя мройным сном радкі прачнуцца ў глыбіні душы акрыліныя і спявае звонкім зыкам дно. спявае звонкім зыкам явар. спяваюць звонкім зыкам дні. спыняецца няўцішны крок, натхнёным цыркульлем уявы накрэсле шко роўных стро. Хай сэрца у п'яным вяры расправіць крылы і гарыць. Хай злятаюць да гары, няхай зіваюцца ўвыш, мае радкі крылатым цундом. На вусных словам затрымціш. Няўжо цябе спыняць я буду. Я чую як прыходзі чорная пьянкую і балючай песню шука з мест пустая форма адзіная что жах мой змець і радасці ма вясну я глыбіню цяжкогу сну і словам просто у сэрца нож б'ецца кров бы кры качаю шалёную шчасцем пабирараю на стенах дома зналавесні на сценах дома перстень песні а